Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з аповесцю Васіля Быкова «Жураўліны крык» з 5-й і 6-й часткамі. Васіль Быкаў, «Жураўліны крык», 5-я частка. К ночы вецер памалу сціхаў, але затое аднекуль шумлівай цемрадзе пачаў накрапваць дождж. Адразу намоклі аблавухія пілоткі на галовах байцоў. Пакрысе набрыньвалі вільгаццю і цяжэлі каляныя шынялі. Свежараскапаная зямля хутка бралася граззю і наліпала да чаравікаў. Поўныя маўклівай невясёласці, байцы зноў уляглі ў працу. Болей вобмацкам, чым што-небудзь бачачы, яны скраблі ў цемры лапаткамі, капалі траншэю, каб злучыць ёю усе стралковыя ячэйкі. Тая трывога, што нечакана ўзгарэлася ў іх ад нядаўняй перастрэлкі ў тыле, спакваля сціхала, наткнуўшыся на суровую непахіснасць старшыновай упэўненасці ў сваю сілу і ўдачу. Карпенка, здаецца, быў спакойны, ранейшы, хіба толькі меней пакрыкваў на людзей і трохі прымоўк уначы. Але іншыя таксама працавалі моўчкі, болей слухалі, ці мала чаго магла прынесці гэтая франтавая непагодная ноч. Напрацаваўшыся і аддаўшы лапатку Аўсееву, старшына прысеў на брудсвер і сцішыўся. Чым болей мінала часу з моманту іхняй ростані са сваім батальёнам, тым усё шчыльней агарталі яго клопаты думкі. За дзень яны адарваліся ад ворага, знясілены бамбёжкамі, полк спяшаўся адступіць за лес, акапацца, наладзіць абарону і як-небудзь утрымацца на лясным рубяжы. Дарогу, подступ да гэтай абароны, камбат загадаў бараняць суткі. Ноч стаіць вось ціхая, а хто ведае, які будзе заўтрашні дзень? Ці немцы пойдуць дзе іншым шляхам, ці наваляцца на гэтую дарогу і тады, вядома, ім, шасцярым, прыйдзецца сербануць гора. Гэтая думка ўвесь час грызла старшынова нутро, пакуль ён памагаў Аўсееву капаць ці сядзеў, услухоўваючыся ў гукі ночы. З выгляду спакойны і заўжды ўпэўнены ў сваіх учынках, Карпенка на самай справе быў не такі. Але за працяглы час камандзірства ён засвоіў сабе правіла. Усё няпэўнае хаваць у сабе, а на паказ выстаўляць толькі скамянелую ўпэўненасць і непахісную цвёрдасць волі. Твая праўда ці не, а сказаў, трымай сваё. Так некалі вучыў яго старшына з выштэрміновай службы бровараў. І Карпенка на ўсё жыццё запомніў мудрыя словы старога служакі. Дождж усё капаў і капаў рэдкімі дробнымі кроплямі, ад якіх макрэў твар. І па скронях, сцякаючы да шыі, непрыемна каціліся халодныя струмені. Старшына ўстаў з брудсвера і агледзеўся, дбаючы пра асцярогу, забывацца аб якой ім тут не выпадала. Усе капалі. Побач свіст і Аўсеяў, з таго боку старожкі, чутна было, варушыўся глечык, а так з усіх бакоў абкладвала зямлю глухая ноч, непагадзь, халадэчая і цьмяная, як даўні забыты клопат, неўразумелая трывога. Нічога не ўчуўшы, Карпенка ўзяў з брудсвера свой мокры рушнік і, каб засцерагчы яго ад дажджу, паставіў пад сцяну старожкі. Пасля ён туды ж перанёс 2 скрынкі патронаў і спыніўся ля гразкай зямлі над траншэяй, дзе, сапучы пакрэктваючы, варушыўся Аўсеяў. Баец пачуў старшыну і, не разгінаючыся і ўсюдзе ўбучы лапаткай, паскардзіўся. Сізіфава праца! Дзяўбеш, і ніякага следу. Дрэнна дзяўбеш, значыць, думаючы аб іншым, сказаў Карпенка. Аўсеў кінуў у цёмную яму лапатку і выпрастаўся.
А наогул, на якога д'ябла ўсё гэта? Полк адышоў, а намі прыкрыўся? Як гэта называецца? Ён быў змораны, цяжка дыхаў і гаварыў з даўно набалелай злосцю. Гэта называецца выставіць заслон, спакойна адказаў старшына. Ага, заслон? А чым канчаецца такі заслон? Табе, камандзір, вядома? На што ты намякаеш, га? Зазлаваў Карпенка. Аўсеў заварушыўся ў траншэі, шпурнуў у цемру груду і сказаў тонам, які гаварыў: дарэмна спрашацца аб тым, што і так зразумела. Што намякаць, ты сам ведаеш, смертнікі мы, вось хто. Ведаеш што, Аўсею? Помаўчаўшы, зацята сказаў старшына. Ты думай, што хочаш, але балбатаць не смей, чуеш? Ён не хацеў болей размаўляць з гэтым байцом, які дужа хутка здагадваўся аб усім, чаго лепей было б не ведаць яму, і пайшоў прэч. Боты коўзаліся па размоклых камяках зямлі. Зморанае цела вярэдзілі зябкія дрыжыкі. У чорным наваколлі спорна шумеў дождж, бубніў на даху старожкі аб нейкі кавалак бляхі. Старшыну было непрыемна, што яго затоены ад самога сябе здагадкі і падазрэнні так лёгка разгадаў гэты хітраваты, башкавіты баец. За колькі дзён службы з ім Карпенка так і не ведаў, які на самай справе гэты Аўсеяў, і як яму, камандзіру, ставіцца да яго. Было б гэта ў мірны час, дык, бадай, з Аўсеева выйшаў бы неблагі баец. Такі на палітзанятках атрымліваў бы адны пяцёркі. Лепей за многіх упраўляўся б з фізо. Ды і наконт іншых навук таксама шмат каму давялося б пазайздросціць яму. Але цяпер, у ліхі час вайны, Аўсей сваёй хітрасцю, празмернай здагадлівасцю і кемнасцю наконт розных ходаў-выхадаў не падабаўся старшыну. Праўда, прамых прычын для абурэння яшчэ не было, і таму не было цвёрдай упэўненасці ў справядлівасці свайго пачуцця. «От добра!» – задаволена сказаў Карпенка, падыходзячы да гледчыкавай пазіцыі. У цемры ночы невыразна чарнеў высокай хрыбцінай ладны брудсвер, які накапаў гэты баец, а недзе ў цёмнай глыбіні траншэі ўсё шоргалі і шоргалі з лапаткі новыя камякі сырой зямлі. Карпенка помаўчаў, задаволены стараннем маладога байца. Хацеў пахваліць яго, але стрымаўся. Такія паслухмяныя, як гледчык, у мірны час пры пэўных здольнасцях таксама бываюць добрымі чырвонаармейцамі. Дысцыпліны яны не псуюць, за іх учынкі да начальства не выключуць. Але які ён будзе заўтра, гэты ціхманы, пакорлівы гледчык? Пэўна, уткне голову кут сваёй глыбокай траншэі і будзе дрыжаць, пакуль наўкола адгрыміць бойка. А мой горш? Самае цяжкае ў такім выпадку, як старшына ведаў па сабе, гэта пачатак. Перажыць яго, вытрымаць, а там пачне ўжо гартавацца сапраўдны баец. «Ты скуль, гледчык?» – запытаў Карпенка, стоячы над траншэяй. «Я? З Беларусі. Бешанковіцкага раёна, калі чулі», – сціпла адказаў баец. «А як жа ты тут апынуўся, ў Расіі?» «Уцёк. Быў у Віцебску, у ФЗН вучыўся, а як немцы падышлі, уцёк. У Смаленску пайшоў у ваенкамат, прынялі ў армію». «Добраахвотнік, значыць?» – знарок здзівіўся старшына. «Ды не, мой год пачалі ўжо прызываць. Якраз у той дзень у ваенкамат загад прыйшоў. Браць 23-й год». «Ды колькі ж табе?» «Ну, лічыце, з 23-го года ўжо 18 год». «Так, небагата», – задумена зазначыў Карпенка. «А чаго гэта ты адзін капаеш? Дзе пшанічны?»
Да ладно, я и один спраўлюся, сціпла адказаў з цемры гледчык. Пшанічны, паклікаў старшына. Давай памагай. Што на аднаго хлопца наваліў гэтулькі капаніны? Недзе побач, не дужа паспешна вылазячы з ячэйкі, заварушыўся ў быльнягу пшанічны, адарваны ад сваіх затоеных думак. Гэты раз ён не пярэчыў, паслухмяна ўскочыў у гледчыкаву траншею і ўзяў з яго рук лапатку. А дождж усё спарнеў. Цяжэйшы рабіўся на плячах шынель, боты швякалі ў набрынялым вільгаццю доле. Ад чыгункі старшыну клікаў свіст. Карпенка падышоў да яго. «Прымай работу!» «Усё!» – абвясціў баец. Старшына ўлез у траншею, прайшоў крокаў колькі. У адным месцы яна была да пояса, не болей. «Давай глыбей, так не пойдзе!» Вітька свіст мудрагеліста вылаяўся, пастаяў, аддыхаўся і, заўзята папляваўшы на далоні, зноў пачаў працу. 6-я частка. Ужо, відаць, пад поўнач, выгнутая дугой траншея, сяк-так злучыла 5 стралковых ячэек. Не ўсюды яна была патрэбнай глыбіні. На дзялянцы пшанічнага, якому разам з гледчыкам выпаў яшчэ і фішераў участак, яна даходзіла не болей, чым да калена. А пра зграбнасць ужо не было чаго і казаць. Выйшла яна крывая і нягладкая, вядома, начная работа. Ды на гэта цяпер не дужа зважалі ні байцы, ні іх камандзір. Яны ўсе вельмі намоклі, і апоўначы свіст, першы скончыўшы сваю працу, зайшоў у старожку, затуліў нейкім рызём абодва акенцы і ўзяўся распальваць у грубцы. Старшыну, які прыйшоў туды следам, гэтае самаўпраўства не вельмі падабалася, але ён усё ж не пярэчыў ні свісту, ні Аўсееву, калі той неўзабаве далучыўся да гэтага занятку. Карпенка разумеў, што як-ніяк, а людзям трэба адпачыць да ранку, бо заўтра чакае іх нямала іншага клопату і іншай, куды больш цяжкай справы. Так спакваляў гэтую пакінутую людзьмі будыніну сышліся ўсе 5. У расчыненай грубцы весела гарэлі хвойныя сухія шчэпкі, і дбайны свіст усё нешта трушчыў на падлозе сваёй нязменнай пехацінскай лапаткай. Утульнасці тут было небагата. Змула з вокнаў, дым не хацеў ісці ў комін і, расплываючыся пад нізкай столлю, выядаў людзям вочы. Але ўсё гэта здалося ім раем пасля той непагадзі, ад якой яны схаваліся сюды. Галоўнае, тут было суха. Макрата і холад засталіся з таго боку дзвярэй і напаміналі аб сабе толькі невыразным шоргатам ветру і лёскатам дажджавых кропель па даху. Карпенка прылёг на тапчане, выцягнуў аблепленыя гразёй ногі. Цела адразу адолела салодкая знямога. Так і карцела заплюшчыць вочы і сцішыцца, задрамаць колькі хвілін. Каля грубкі, бы зачараваныя, уставіліся на мігатлівы агонь Аўсеяў свіст. У прыцемках ля парога, крэкшышы і сапучы, пераабуваўся пшанічны. Ззаду за ўсімі праткнулася цьмяная постаць гледчыка. «Эх, ярына зялёная, думаю, калі і дзіўлюся, я гэты бязладны чалавек зроблен», разважна казаў Вітька свіст, калупаючы трэскаю прыску. «Калі ёсць многа, дык хочацца яшчэ больш. А калі няма нічога, дык якая драбніца, мара. Надоечы пад шчарбакамі, калі нас пласталі танкі, я толькі марыў, каб сцямнела хутчэй. Здавалася, усё аддаў бы за адну хвіліну цемры. А цяпер вось і немцы няма, і танкаў не чуваць, дык хочацца яшчэ і цяпла, і сухога месца. Дзіўна». «Адкрыў Амерыку», буркнуў Аўсеяў.
Яшчэ Шекспір пісаў: «Коня, коня, паўцарства за коня». Разумееш, за коня. Припячэ, дык мусіш. Ён ашчапіраў калені белымі пальцамі і сядзеў так, пазіраючы ў грубку, змораны, раздражнёны і невясёлы. А што гэта немец сёння? Згубіўся ці заблудзіўся? Не чуваць нешта. Накручваючы абмотку, асцярожна зазначыў Пшанічны. Свіст злосна зірнуў на яго. «Гэ, чакай, заблудзіць ён табе. Прыйдзе ранак, пачуеш». Ён яшчэ папароў трэскай у печы і раптам ускрыкнуў: «Хлопцы, ідэя! Давайце вячэру згатуем. А то, брат, кішка з кішкай сварыцца. Пшанічны, даставай свой кацялок». «А што зварым?» «Ну, браце, што ў каго ёсць? У мяне паўпачка пшонкі». «У мяне гарохавага канцэнтрату трохі было», – азваўся Гледчык. «Цудоўна! Давай кашаварыць на згубу фашызму!» – разахвоціўся Свіст. Яго белабрысы, тонкагубы твар поўніўся захапленнем ад новай справы. «Мурло, нясі вады, ды чыстай набяры, як з-пад крана». «Дзе яе набярэш цяпер чыстай? Усюды гразь». «Эх, дзівак, ярына зялёная, пад дах падстаў. Забыўся, як баба начоўкі налівала, а ты салдацкага кацялка не набярэш». Пшанічнаму не хацелася зварушвацца з месца, але не было ахвоты і заводзіцца з гэтым свістам. І ён нязграбна ўзняўся з падлогі, завязаў сваю тарбіну і выйшаў. Як толькі за ім зачыніліся дзверы, Віцька ўраз падхапіў гэты напакаваны мяшок і спрытна запусціў туды руку. Так, папружку камандзірскую пад канец вайны Мурло прыпасае. Нейкая банка, новая кашуля, сухія нучкі. На, салага, на падмену трымай. Ён тыцнуў Гледчыку пару ануч і зноў расхінуў торбу. Ага, вось ён, акрайчык. Так, цукру драбок. О, братства, сала! Ура Пшанічнаму, от малайчына, усё не з'еў. Каша будзе з салам. Ён хуценька завязаў лямкі гэтай тарбіны і шпурнуў яе ў кут. Слухай, Свіст, нядобра робіш, сказаў старшына Карпенка. Трэба спытацца. Ого, спытацца! Скулу ты з яго возьмеш? Скнара. Неўзабаве прыйшоў з вадой Пшанічны. Падаў кацялок Свісту і ціха сеў на сваё месца ў куце. Свіст, міргануўшы белымі вейкамі, хітравата паглядзеў на яго. Братачка Пшанічны, ці няма ў цябе якога куса для агульнай кучы? Пшанічны моўчкі пакруціў галавой, Свіст зноў падміргнуў сябрам. Ну, што ж, абыдземся грэчка аўсянай сумессю. Хутка кацялок з вадой, уціснены ў грубку, зашыпеў на вуголлях, а Свіст на разасланае пале шыняля пачаў церці ўсохлыя кавалкі канцэнтрату. Аўсеў паныла глядзеў у агонь, спаважна туліўся за спіной Свіста Гледчык, і ў куце невыразна варушылася шырокае аблічча Пшанічнага. Старшына, падпёршы голову рукою, ляжаў на баку, пазіраў на свой малалікі ўзвод і думаў. Хто ведае, як ім пашанцуе заўтра справіцца з той задачай, дзеля якой іх пакінулі тут? Ці хопіць у іх сілы і умельства? Ці ўсе адолець страх, каму суджана будзе датрываць да канца? Камандзір усё не мог пагадзіцца, што людзей яму далі без выбару. Першых, што трапіліся камбату. А гэта, на яго думку, было няправільна. Старшыну не падабалася сённяшняя надзьмутасць Аўсеева. Няшмат чаго здатнага чакаў ён ад Гледчыка. Ведаў, што заўтра трэба будзе яго, камандзірскі нагляд за ўсім і за ўсімі. Яму даспадобы быў Свіст. Ён нядрэнна паводзіў сябе за гэтыя тыдні адступлення.
Але хто яго ведае? Чалавек сядзеў у турме, і хоць з выгляду вясёлы і адданы, але невядома, што ён носіць у сабе. Яшчэ думалася пра Фішера. На момант старшыну чамусьці стала шкада таго вучонага, разумнага чалавека, непрызвычайнага да нягод ваеннага жыцця, слабага і кволага. Як яны ад батальёна, так і Фішер ад узвода падстаўлены цяпер на першы удар, ад якога, хто ведае, ці будзе які паратунак. Думалася, каб ён хоць не заснуў там пад ранак, бо тады можа здарыцца ліха, ад якога і ім не ўратавацца. Пра сябе Карпенка дбаў не надта. Ён сам для сябе быў зразумелы і просты, і без ніякіх сумненняў ці ваганняў ведаў, што калі панадзеяліся на яго камбат і камандзір палка, дык ён спраўдзіць тыя надзеі. Можа, заб'юць яго, можа, параняць, але калі застанецца цэлы, дык ён зробіць усё, што ад яго патрабуецца. Гудзела, пырскала іскрамі грубка. За сцяной недзе цурчала з даху вада. Шумеў за вуголле вецер і вельмі хацелася спаць. Але старшына напружаннем волі адганяў дрымоту і ляжаў. Байцы сядзелі на падлозе і пільна глядзелі за кацялком у грубцы. Так, уліплі мы на гэтым чортавым пераездзе, тужліва сказаў Усеяў, кладучы падбародак на скурчаныя калені. Гэта ўжо аксіёма. Яму ніхто не азваўся, не запярэчыў, не падтрымаў тых невясёлых думак. Толькі Глешык уздыхнуў у цішыні, ды Пшанічны гучна высмаркаўся. А Усеяў глухаватым, але рашучым голасам пасля паўзы сказаў Карпенка: «Бяры вінтоўку і на варту». А Усеяў крута павярнуўся на падлозе. «А чаго я? Што я, горшы за ўсіх?» «Без размоў». «Давай, паніч», — загаварыў Свіст. «Не бойся, кашы не празяваеш. Пакінем, клянуся салёным агурком з хвастом асялецца». А Усеяў пасядзеў яшчэ, пасля нетаропка зашпіліўся і неахвотна выйшаў, мацней чым трэба прыстукнуўшы дзвярыма. Каша выдалася на дзіва смачная. Свіст неўзаметку паклаў на спод кацялка выцягнутае пшанічнага сала, адчаго ўсё гэта несалёнае месіва атрымалася вельмі тлустае і наварыстае. Елі ўсе разам, з адной пасудзіны, згодна шкрэбаючы драўлянымі і алюмініевымі лыжкамі. А Свіст нават трафейным відэльцам на тронку лыжкі. Калі ўжо на сподзе засталося нямнога, Карпенка аблізаў лыжку і сказаў: «Годзе, рэшта Усееву і Фішеру». «Ну, братка Мурло, як кашка?» — хітравата спытаў Свіст. «А нішто, з галадухі сама ў роце растае», — задаволена сказаў Пшанічны. На яго мардаты, з тлустымі вуснамі твар лягла ленаватая сытасць. «За гэта дзякуй самому сабе, добрае ў цябе было сальца». Пшанічны здзіўлена залыпаў вачыма, здагадаўся і адразу ухапіўся за торбу. «Зладзюга ты, Свіст, вось хто!» — злосна кінуў ён з цемры, мацаючы свой напакаваны мяшок. «За такія ўчынкі табе трэба морду біць, блатняга». «Для твайго ж бруха, дзівак!» — жартаваў Свіст. «А то кокнулі б цябе заўтра, галоднага, і які-небудзь ганс пакроіў бы тваё сала тоненькімі скрылінамі на свой бутэрброд. А так вось і жыць павесялела, бы 100 грамаў прапусціў». Пшанічны яшчэ бурчаў нешта ў сваім куце, а размораны сытасцю Свіст салодка разлёгся на падлозе, раскінуўшы крававатыя ногі. «Ну вось і цудоўна», — казаў ён, паглажваючы свой жывот. Даўно такое салоды не меў. «Хіба тады, як з лагера выйшаў, от?» «Слухай, Свіст, а завошта ты ў лагер трапіў?» — спытаў Карпенка, скручваючы цыгарку. Ён зноў размясціўся на тапчане,
Таксама падабраў цяпла і ежы і стаў па-хатняму просты, свойскі, прыязны, такі, як і ўсе. Ад – доўгая гісторыя. Гісторыя з геаграфіяй. Была справа, ага. Можа, не завошта? Не скажу, адразу пасур'ёзнеўшы і нешта ўспамінаючы, сказаў Свіст. Было за што. Маглі бы болей прыпаяць, адбрыкаўся 2 гадамі. Магу расказаць, калі цікавіць. Ён памаўчаў, пазіраючы ў задымленую столь. Услухаўся ў гукі непагоды знадворку, пасля ўздыхнуў і пашураваў у грубцы. Там нешта стрэльнула ў прыску, ярчэй загарэліся дровы, асвяціўшы насупленага ў кусе пшанічнага. Цікаўны кірпаты твар гледчыка і задуменныя твары астатніх байцоў. Вось і скончылася 6-я частка. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу.